Изменить мир к лучшему возможно, отдав частичку своего тепла детям. В Кобринском детском доме прошла благотворительная акция канала «Культура». Вместе с сотрудниками Белорусского радио малышей навестил и наш корреспондент Евгений Пустовой. У Вікторії сьогодні двоечы свята. У гості до дзяўчынкі завітала бабуля, да ўсіх выхаванцаў Кобринскага дзіцячага дома, прадстаўнікі Белорусскага радыё. Вось парасон, у мяне ён вандроўны. Вось капялюш, ён для дома шароўны. Самая вядомая выхавальніца Мэры Поппінс да дзяцей завітала не сама. С арганізатарамі аднайменнай радыёпраграмы на канале «Культура», таксама яе пастаяннымі удзельнікамі, юнымі артыстамі са сталіцы. Па яе словах, казку можна стварыць без чараўніцтва, дабрынёй. Кожную амаль перадачу мы рассказывали про іншых людей, якія штосьці добрае рабілі для дзяцей. І вось нарэшце нам захацелася зрабіць нешта самім, паспрабаваць. А ці здольныя мы, радыёжурналісты, зрабіць нешта, зрабіць добрую якую-небудзь справу па-за межамі эфіру. Пасля выступлення сталічных зорак кобрынскія артысты зрабілі ход у адказ. Не гледзячы на юны ўзрост, спявалі аб сур'ёзных пачуццях. З непасрэднасцю юных талентаў змаглі пазнаёміцца ўсе слухачы радыёканала «Культура». На працягу некалькіх тыдняў іх творчыя нумары выходзілі ў эфіры, а неабыякавыя людзі ўвесь час прыносілі падарункі для дзяцей. Агульныя намаганні далі свой плён. Усе насельнікі дзіцячага дома, 80 дашкалят, апынуліся ў сапраўднай казцы. Как они выступали? Красиво! А хотите еще видеть? Ідэю радыёжурналістаў падтрымала не толькі кіраўніцтва Белтэлерадыёкампаніі, прадпрыемстваў-спонсараў. Свята падсалодзілі дары да і слодыч. Вы видели лица детей, их глазки. Это говорит, все мероприятие говорит само за себя. Конечно же, счастье в глазах детей – это счастье для всех нас. Спасибо огромное всем, кто организовал эту акцию для наших детей. Своеасаблівую творчую справаздачу аб сённяшнім свяце ў Кобрыні слухачы канала «Культура» Беларускага радыё змогуць пачуць у дзень аховы дзяцей, першы дзень лета. Свята, ад якога настае, у душы вясна не толькі ў дзетак, людзей дарослых. Все такие хорошие, все такие веселые, все такие, смотрите, как они радостно все. Вось бы так расчуліліся і тыя, хто мае абавязкі бацькоў, але не мае права называцца бацькамі. Евген Пустовой, Леонид Губерман, Першы канал, Кобрынскі раён.